е іншай французско ліксембургско бельгійскі фільм, у якім злучаюцца драма і камедыя. Яго зняла французская рэжыссерка, сцэнарыстка, акторка, Сильві Тэсцю. Прэм'ера адбылася 15 люта 2012 году галоўную ролю выканала знаная французская акторка з польскімі каранямі Жюльет Бінож, улааца прэмію Окар і цезар уззнагародаў за лепшая жаноыя ролі на канскім вынацыянскім берлінскім кінафестывалях. Яепарт партнерам у гэтым фільме выступіў знаны французскі актор, сцэнарыст, рэжыссер з бугорскімі каранямі мацё Касовец, які за фільм нянавісць у тысяча девяносто пят годзе быў уганараваны прызам за лепшую рэжысуру на канскім кінафестывалі. Стваральнікі фільма жыццё тае іншыя шукаюць адказу на пытанне, як і чаму чалавек можа страціць вялікі кавалак свайго жыцця і ці можна вярнуць страчаныяе. І пра сучаснае французскае кіно мы сёння будзем гаварыць у нашым кінаклубе з кіназнаўцам з аршавы Конрадам з Арэмскім. А, спадар Конрад, скаце ласка вельмі часта можна пачуць, французскае кіно гэта сінонім добрага кіно. У чым справа, што такое добра ў французскім кіно? Звычайна бывае так, то калі мы пачынаем глядзець фільм, то праз некалькі хвілін мы разумеем. Гаівуд гэта незалежнае кіно, ці можа ангельскае. І гаворка не толькі пра мову, гаворка пра своеасаблівую форму апавяданні гісторыйі. Французскае кіно мае ў сабе нешта такое, што звяртае на сябе ўвагу. Дзякуючы чаму можна адрозніць яго ад кінафільмаў з іншых краін. Гэта грацыёзнасць, шарм, французскі шарм, які існуе ў адносінах паміж мужчынай і жанчынай на экране. Пра пачуцці ў французскіх фільмах распавядаецца лёгка, але з пэўнай далікатнасцю. Там ёсць месца на павагу да партнёра, няма насіліля ў адносінах паміж мужчынай і жанчынай. Ня няма звыш эмацыйнасці. Ка, канешне, гаворка не пра эмацыйны спачуццяў, Там ёсць урок лекцыя. Мы калі прыходзім у кінатэатр і атээсамліваемся з акторамі, засвойваем гэтую лекцыю, бо мы хочам быць яшчэ лепшымі. Гэта ёсць розніца паміж французскім і, напрыклад, нямецкім кіном. італьянскім. Мы прыходзім туды для таго, каб адчуць французскасць, французскую культуру, то бок, вышэйшую культуру. <ганцузька> Французскае кіно кансерватыўнае ці яно таксама сёння і мае элементы авангарду. Каж кожны творца мае сваё ўласнае бачанне кіна сёння кожны творца здольны знайсці і свайго гледача бо сёння ёсць ужо розныя каналы і пашырэнні кіно таму можна знайсці і авангарднае кіно але не думаю что гэта будзе авангардная драма кансерватыўнае французскае кіно это так званое класічнае кіно папы я гаварылася ў часы нашай маладосці а можетецекую вы гаворыце про кансерватызм французскае кіно скажем зараз распавесці нейкую схему пабудовы сюжэту, героі, не тэлеконсерватыўныя традыцыйна. Можа, не столькі кансерватыўныя, колькі традыцыйныя павінны быць мужчына і жанчына, сярэдні клас. Так звычайна бываецца адносіны паміж імі і пытання, ці варта быцьж наўпрост буржуем мяшчанінам у сённяшняй францыі. І гэты фільм, пра які мы зараз будзем размаўляць менавіта пра гэта ці варта быць буржуем. А вельмі цікава як упісваецца гэты фільм уска агульным малюнах французскае кіно. Гэта абсалютна тыповая гісторыя. Мы ж так для ты кіня папуляр думаю что так для папулярнага кіно якое мы глядзім у кінатэатры альбо па тэлебачанні не шукаючы нічога асаблівага ў студыйным кіно гэта звычайнае калі мы не кажам пра якаць пра норму гэта вельмі звычайная французская гісторыя але па сутнасці не толькі французская бо адначасова, У гэтым самым годзе, у 2012, калі была прэм'ера гэтага фільма, падобны фільм паказалі амерыканцы. Фільм пра сужонства, у якім жонка пасля аваыйі страціла памяць і не пазнала свайго мужа. Гэта была гісторыя паводле сапраўднага здарэння. Яна здарылася 20 гадоў таму ў злучаных Ш штатах Амерыкі, і муж з жонкай сышліся. Тут, Тут і сітуацыя такая, што жанчына губляе памяць і пачынае жыць іншым новым жыццём. Яна нанова павінна даведацца, дадумацца, то стала за пят гадоў, які яна не памятае. А адбылося вельмі шмат чаго. Яна выйшла замуж, нарадзіла дзіця і зрабіла кар'еру. Ці думала яна пра такую кар'еру? Гэта гісторыя, якая прымушае задумацца над тым, як праходзіць нашае жыццё. Ці здольныя мы прадбачыць, што будзе з намі праз 15 гадоў? Ці будзем мы гэтым задаволеныя? а вот для наших стандартаў у людзей, якія жывуць у цэнтральна ўсходняй ўропе мы былі б вельмі задаволеныя той кар'ерай, якую зрабіла наша героіння яна не зао я абсолютно не разумею чаму можа таму что яна жанчына фме вельмі цікава зліваюцца сінтэзуецца драма і камедыя вельмі цяжка зразумець жанры этого фільма ці то камедыя ці то драма гэта ўвогуле ўласцівасць французскае кіно зліццё вот таких жанраў гатунак які сёння называюць камедыя драмай альбо раней называли трагі камедый ведаюць уже ўсе мы навучыліся пра некаторыя рэчы гаварыць з лёгкасцю. Гэта такое правіла добрага тону, Гаваыць пра нешта з недаверам, з прыплюшчаным вокам. Драма пераходзіць у камедыю, а камедыя ў драму, так, як гэта адбываецца ў жыцці у гэтым плане французская кінематаграфія не адрозніваецца ад іншых мы просто любім расказваць пра звычайныя рэчы з недодаверам а про смешныя рэчы сур'ёзным тонам нам падабаецца думать про нашее жыццё нашим жыцц конрад не могуу не запытцца вас адна вельмі цікавая асаблівасць у французскім кіноіку і я заўважаю хацеў бы пачуць ваш адказ чаму гэта так вельмі многіх французскихх фільмаў третью героем скажем так з'яўляецца парыж і у гэтым фільме таксама чаму так, так любяць французы здымаць парыж ача разрыв в варшаве а чаму тады у большасці польскіх фільмаў падзея адбываецца ў варшаве а у амерыканх у нью йорк мы проста ведаем что ёсць рэчы у якіх ёсць Лоці, гений слоці добры гений Гэта ж добра адчуць сябе як дома. Мы ведаем парыж, узе мы ведаем парыж. Нават калі падзея у фільме адбываецца ў, ў парыжы і датыджаць не французаў, а амерыканскіх турыстаў у парыжы, то парыж, гэта наш дом, нашее месца. І тады наша гісторыя яшчэ больш універсальная апрача таго гэта сапраўды вельмі прыгожы горад не тое каб я запрашаў парыж, але я раю паглядзець некалькі французскіх фільмаў падзеі якога адбываецца ў парыжы тады спадарства зразумееце пры чым тут парыж так в тым пары мне здаецца што поспе гэтага фільма шмат тут чым вызначыла жыульет біож. Гэта тыповая французская артыстка ці гэта тая артыстка, якая любы сцэнар можа зрабіць цукеркай му тыпова давайте пазбягаць слова тыповая гэта выбітная французская акторка У кіно яна больш за 20 гадоў яе талент спее разам з ёй Дарослая прыгажосць змяніла маладую прыгажосць. Темы, пра якія кажа Бінош, з кожным разам усё больш актуальныя. Яны датычаць нашых часоў. Яна стале змяняецца разам з кіно. І разам з гэтым кіно яна набліжае да нас светы праблемы, якія з'яўляюцца і нашымі праблемамі у французскім кіно ёсць некалькі такіх актор гэта зразумела ж карын дэё жанмаро абіош гэта ўжо наступнае пакаленне гэта такая французская спецыфіка французская спецыфіка і апошняе пытанне хацелася у вас запытацца гэты фільм тул фільма перакладалі на розныя мовы по рознаму по беларуску фільм гучыць жыццё тае іншай а з вашага погляду гэта дакладна і пераклад роман які ў польчы выйшаў пад назвае чужое жыццё сведчыць віда аб тым што так у кожнага з нас сваё жыццё якое ўплывае паводле свайго кожнага з нас сваё жыццё, якое плыве паводле уласнага рытму, паводле схемы прычына, вынік. Ёс памылки, якія мы не паўторым, а ёсць такія памылкі, якія мы заўсёды будемм паўтараць. А тут такая сітуацыя, што жанчына, якая не памятае апошніх пят гадоў жыцця, яна пачынае ўсё пачатку, яе ёсць вялізны шанец выправіць сваё жыццё. Але пытанне ў тым, што яна не ведае, што яна выпраўляе, не ведае што цягам гэтых 15 гадоў вакол яе ўсё памянялася Але яна застаецца з ідэаламі маладосці якія мы магчыма ніколі б не рэалізавалі не ведаючы што за 15 гадоў змянілі свае погляды на розныя сітуацыі мы б жылі так як быцца мы маладзейшыя на 15 гадоў і гэта ж цудоўначыш урач Дзяккую вялікі за размову, нагадаю нашым гледачам, што сённягоцм кіноклубу быў польскі кіназнаўца, адмысловец у французскім кіно Конрад Зарэмбскі. А нашым гледачам я жадаю вельмі прыемна прагляду вельмі прыемна французскага фільма.